Доброго ранку! Рада вітати вас у нашому доброранку. Усім салют! Лесик, чого спозняєшся? Снег провірав. Гэта як? Ёсць ён ці растаяў за ноч? Для гэтага можна просто ў акенце паглядзець. Правильно Потап кажа, навошта на вуліцу бегаць? Снег я убачыў, але хацеў праверыць, ці добра ён лепіцца. І як праверыў? Праверыў. Дакладней, я пераправерыў навуковы факт. І які? Снег добра лепіцца, калі на тэрмометры трошкі ніжэй нуля ці каля нуля. А вось калі вялікі мінус, ні снежкі, ні снегавічок не атрымаюцца. Снег пачне рассыпацца ў далонях. Сябры, а вы умееце вызначаць тэмпературу на градусніку? Калі яшчэ не, папрасіце дарослых вам дапамагчы ў гэтым. Уявіць немагчыма, што кожная сняжынка адзіная і непаўторная. Гэта ж колькі розных малюнкаў можа быць у адным снежным сумёце. Оказывается, что там, где больше холодно на Земле, и снежинки маюць больш складаную форму. Напрыклад, у Антарктыдзе. Тады там, дзе цяплей, і сняжынкі з больш простым малюнкам. Навуковы факт. Мне вельмі хочацца уважліва паглядзець і на адной сняжынкі, і на другія. Толькі як адначасова апынуцца ў розных частках свету? Не адна ты, Кася, маеш такое жаданне. Над гэтым думалі нават самыя вядомыя матэматыкі і фізікі ў розныя часы. Калі вядомыя навукоўцы разважалі, значыць, штосьці прыдумалі. Няўжо яны змаглі сабраць сняжынкі са ўсёй зямлі? Менавіта так. Пакуль што толькі ў адзіным музеі ў свеце. А дзе такі знаходзіцца? Хачу там апынуцца. Табе трэба будзе адправіцца ў Японію, на востраў Хоккайдо. Там ёсць музей сняжынак. Так, у гэтым музеі можна паглядзець сняжынкі самых разнастайных формаў, усе тыя, што існуюць у свеце. А давайте і мы з вами наладзім музей сняжынак. Ух ты! Не просты, а жывы. У нашым музеі што? Будзе ісці снег? Так, а мы будзем лавіць сняжынкі далонямі і уважліва іх разглядаць. Атрымліваецца, што жывы музей – гэта ўвесь наш двор. Хлопчыкі, а добра вы прыдумалі. Можна нават гульню наладзіць. Хто колькі сняжынак паспее злавіць на рукавічку, пакуль будзем лічыць на 10. І ў каго сняжынкі больш часу на рукавічцы затрымаюцца і не растаюць. А яшчэ у нашым музеі можна гуляць у розныя зімовыя гульні. Сябры, а якія снежныя гульні вы любіце? Расказвайце. О, гледачы падказваюць, што можна паспаборнічаць, хто далей кіне снежку. Можна дамовіцца і некалькі разоў кінуць правай рукой, а некалькі левай. Цікава, якой рукой атрымаецца кінуць далей. А я з сябрамі на хуткасць люблю рабіць вялікі камы снегу. Таксама лепш разбіцца на каманды і катаць камы. Чым хутчэй вы іх будзеце катаць, тым большымі яны атрымаюцца. А потым гэтыя камы можна скаціць з горкі. Трэба паставіць іх у адну лінію і адначасова штурхнуць уніз. Чайком скоціцца далей, то і пераможца. Толькі памятайце пра зімовыя правілы. Ляпіць снежкі можна толькі ў рукавічках ці пальчатках. А кідацца снежкамі ці скатваць камы можна там, дзе няма дарогі з машынамі. І там, дзе мы не перашкодзім сваімі гульнямі і іншым. Лічу, што гэтыя правілы нашы гледачы цудоўна ведаюць. Таму зараз давайце адпачнём і паглядзім мультфільм. Працяг мультфільма мы паглядзім трошкі пазней. А зараз нагадаем, што вы глядзіце «Добраранак». А мы, Кася, Лесік і Потап, працягваем дзяліцца з вамі цікавай і карыснай інфармацыяй. Хлопчыкі, якая шапачка вам больш падабаецца? Мне вось гэта, каляровая. А мне другая, шэрая. Вось і я не магу вырашыць. Мне то адна больш падабаецца, то другая. Адразу ж дзве не надзенеш. На одну прагулку надзень одну, а на наступную другую. Так і зраблю. Просто мне так пампоны падабаюцца. А хто ведае, як з'явіліся шапачкі з пампонамі? Сябры, вы чулі гісторыю такіх шапачак? А у вас шапачка з пампоном ці без? Оказывается, пампоны ніяк не звязаны з зімой. Толькі з прыгажосці. Зусім не. А з чым жа тады? Першыя пампоны з'явіліся на шапачках французскіх маракоў.
І навошта маракам помпони? Може, для того, каб витягувати себе з води? Пам'ятаєте Мюнхгаузена, який витягнув себе з води за коску? Раней усе памяшканні на караблі былі даволі маленькімі. І для того, каб маракі незнарок не ударили галаву, придумалі прычапіць да шапак помпоны з нітак. Помпоны былі быццам падушка бяспекі. Так, гэта было і зручна, і прыгожа. Вядома, сучасныя караблі больш прасторныя, але і зараз на формах маракоў можна ўбачыць помпоны. Але на шапачках дзяцей помпоны, вядома, для прыгажосці. Пакуль Кася будзе любавацца сваімі шапачкамі, я прапаную паглядзець працяг мультфільма. Не, мультфільм я пропустить не могу, а шапочку для прогулки я выберу лічилкой. Тады давайте глядзець мультик. Я яшчэ на одну шапочку забылася. Цяпер прыйдзецца выбіраць з трох. Кася, калі ты толькі будзеш думаць, як выглядаеш у шапачцы, ты не зможаш звяртаць увагі на тое, што адбываецца вакол. Вядома, калі я ў прыгожай шапцы, я буду думаць толькі пра яе. А яшчэ абавязкова зраблю фотаздымачкі. Селфі? Вядома, Кася ў шапцы. І яшчэ Кася ў шапцы. Помпоны Кася, усмешка Касі і яшчэ одна усмешка Касі. І так бясконца. Цікавей рабіць фотаздымкі цудоўнай зімовай прыроды. Згодна. Зімой можна заўважыць такія незвычайныя сюжэты. Ой, а гэта якія? Напрыклад, ледзяныя яблыкі. Ой, прыгажосць якая! А яны сапраўдныя? Здаецца, што такія толькі ў казках бываюць. А вось і не. Аднойчы хлопец Эндру заўважыў у сваім садзе вось такія яблыкі. Як жа яны там з'явіліся? Быццам крыштальныя яблыкі. Цікава, а што ў іх унутры? Яны ўнутры пустыя. Гэта толькі ледзяная корка. О, яшчэ больш загадкава. Аказваецца, што няма нічога дзіўнага. На яблыні яшчэ з восені засталіся вісець некалькі яблычкаў. І калі пайшоў дождж, мякаць яблыкаў звалілася на зямлю. А вось дожджавая вада, што была на абалонцы яблык, застыла. Гэта адбылося амаль у адно імгненне. І атрымалася такая прыгажосць. І няма ніякага чараўніцтва. Адна навука – фізіка. А я буду лічыць, што гэта цуд, таму што фізіку пакуль што не вывучаю. Нашы гледачы таксама пакуль фізіку не вывучаюць, але ўсе добра разбіраюцца ў мультфільмах. Ага. Таму самы час прапанаваць ім яшчэ адзін паглядзець. А зараз час развітвацца. А шапочку я выбрала вось такую. Касі дапамагла лічылка. Сябры, а вы якія лічылкі ведаеце? Цудоўныя лічылкі. Можете паўтараць іх, калі будзеце ісці на заняткі. Так дарога будзе весялей. І абавязкова паназірайце, што змянілася вакол. І калі зможаце злавіць сняжынку, уважліва паглядзіце на яе ўзор. І знайдзіце час пагуляць у зімовыя гульні. Пра некаторыя з іх мы вялі гаворку на пачатку сённяшняй праграмы. У наступным добраранку мы абяцаем вам, як заўсёды, шмат цікавага і карыснага. Памятаеце, калі ўключаць тэлевізор? З панядзелка па пятніцу роўна ў 7 гадзін раніцы. Тэлеканал Беларусь-3. Да хуткай сустрэчы зранку У нашым добраранку!